Вітаю ўсіх, паважанае гаспадарства. Сёння 19 траўня 2026 года 11:07 па сярэднееўрапейскаму часе, адпаведна 12 гадзін 7 хвілін па менскім часе, і выбарчая камісія па выбарах у каардынацыйную раду 4-го склікання пачынае прамую трансляцыю з абвяшчэннем папярэдніх вынікаў галасавання, якое мы спынілі у 11 гадзін па СЭД. Пачну я гэтую трансляцыю з падзякі арганізатарам. Мы пачалі яе са спыненнем не па нашай віне, а галасаванне, якое мы непасрэдна таму, што арганізатары не падрыхтаваліся нават да трансляцыі, каб вывесці яе своечасова. Таму маем, што маем, і працуем у тых умовах, якіх працуем, нічога не змянілася ў гэтым кірунку, на жаль. Тым не менш, сёння на пасяджэнні прысутнічаюць фізічна разам у адным месцы сябры камісіі Алена Жылачкіна-Жываглот, Ярослав Бекіш і я, старшыня камісіі Алена Прыходзька. На пасяджэнні адсутнічаюць сябры камісіі Пётр Маркелаў і Зміцер Фурманаў. Таксама з намі на пасяджэнні онлайн прысутнічае Павел Лібер, тэхнічны правайдер платформы. І я пачну з таго, што перадам слова яму, каб Павел расказаў, а якой гадзіне спынена галасаванне, якім чынам, дзе гэта можна пабачыць, а потым ужо перайдзем да наступнага кроку. Павел, калі ласка. Перад тым, як Павел забере слова, можна я спытаюся, а можем мы паказваць тых, хто кажа зараз у эфіры? Калі гэта можна, то давайте так зробім, каб не толькі экран было видать. Павел. Да, я со своей стороны хочу подтвердить, что голосование было остановлено в 12 часов по Минску. Все транзакции по остановке прошли успешно. В настоящий момент на страничке голосования абсолютно все могут видеть результаты. Они стали в тот же момент доступны абсолютно для всех. Собственно, я смотрю, что некоторые медиа уже даже напечатали эти результаты, поэтому с нашей стороны по остановке голосования никаких технических проблем не наблюдалось. Список можно видеть у меня на экране, и, собственно, эта страничка и является основой для того, чтобы комиссия могла сейчас разделить мандаты. Дякую, Павел. Тады мы можем пераходить до наступнага кроку, і зараз я буду і дэманстраваць экран свайго кампутару, дзе ў мяне адкроецца табелька з падлікам галасоў, і таксама буду агучваць кожны крок. Скажите, калі ласка, ці бачна зараз мой экран? Яшчэ ў эфіры не. Так. Зараз, скажите, калі ласка, ці бачна мой экран? Бачна добра, так? Так. Гэта Excel-таблічка, у якую ўжо захадзя ўведзены формулы. Я буду, як я ўжо сказала, і каментаваць у голас, і паказваць у бягучым часе непасрэдна тое, што адбываецца. Як вы зараз бачыце, табелька пакуль што не запоўнена ніякімі лічбамі, апрача вось гэтай лічбы 80, якая азначае колькасць неразмеркаваных мандатаў. Я выбачаюся, Алена, адкрой Zoom. Я яшчэ раз пашэр таблічку. Экран Zoom. Я адчыняю. Ці бачна? В Zoom не вижу, эфиру пакуль што не бачу. Скажите, калі ласка, хто паралельна адсочвае з прысутных, ці бачна на экране маю... Не, ты не шэрыш у Zoom, і таму мы не бачым у эфіры.
Чакаем. Чаму я не шэрю зуме? О, у эфіры нешта адбываецца. Супер. Класай. І зараз пачакай 30 секунд. Мне падаецца, Вы бачыце ўжо ў эфіры? Я таксама яшчэ не бачу ў эфіры. О, зараз будзе, Аліна Прыходзька шэрыць экран. Чакаем. Супер, ты шэрыш. І, калі ласка, таблічку зараз адкрывай. бачна, так? Адкрывай, і мы пабачым. Ну, вось яна ў мяне адкрыта, я не ведаю, што бачыце вы. Ага, чакай, зараз хіба прагрузіцца зараз, так. Все добра, так? Супер, так. Яшчэ раз тады пачну ад пачатку. Як вы бачыце, тут падрыхтаваная таблічка, у ёй ужо загадзя ўведзены формулы, я іх таксама буду дэманстраваць. Калі ласка, прашу ўсіх упэўніцца ў тым, што таблічка зараз пустая, апрача вось гэтых лічбаў 80, якія азначаюць колькасць неразмеркаваных мандатаў, непасрэдна 80 мандатаў мы сёння будзем размяркоўваць. Таксама вось тут акенца, як вы бачыце, без аніякай формулы. Зараз у гэта акенца я увяду лічбу агульнай колькасці прагаласаваўшых. Калегі, гэта 2113, правильно? 2113 чалавек. Я увожу. Нагадаю, што квота хэра разлічваецца наступным чынам. Агульная колькасць прагаласаваўшых дзеліцца на 80. І зараз я увожу гэту лічбу, і мы бачым ужо, вось, калі ласка, вось гэта формула, дзеліць на 80. Такім чынам, квота хэра ад колькасці 2113 складае 26,4125 тысячных. Гэта ў абсалютным значэнні. Такім чынам, праз наступны крок мы бачым, што выбарчы парог, нагадаю, адпаведна палажэнню аб выбарах, ён складае 3% ад агульнай колькасці прагаласаваўшых. Вы можаце спраўдзіць зараз вось формулу, па якой пралічваецца гэты парог 3%. Парог 3% складае ў абсалютным значэнні 63 039 галасоў, акругляем да 64 галасоў. Такім чынам, выбарчы парог складае 64 галасы. Прашу вас не хвалявацца, пакуль тут усё чырвонае. Гэта таму, што яшчэ не ўведзены значэнні колькасці галасоў. Зараз я іх буду ўводзіць, і аўтаматычна яны будуць змяняцца на іншы колер, калі выбарчы спіс, выбарчы суб'ект прайшоў гэты выбарчы парог. І так, першы нумар – гэта выбарчы суб'ект. Ваш голас атрымаў ваш голас 110 галасоў. Увожу гэтае значэнне. 110 галасоў за ваш голас. Мы бачым, што колер змяніўся на зялёны. Ваш голас, вось яшчэ раз, калі ласка, звярніце на ўвагу на формулу. Выбарчы спіс ваш голас прайшоў парог. І такім чынам дапушчаны да размеркавання мандатаў. Наступны спіс, нумар 2, спіс «Еўрапейскі выбар», атрымаў 295 галасоў. Увозім 295. Бачым, калі ласка, формула. Выбарчы суб'ект «Еўрапейскі выбар» таксама праходзіць на этап размеркавання галасоў. Дзякуй. 134 галасы. Спіс, выбарчы суб'ект хопіць баяцца. Калі ласка, дэманструю.
формула ёсць, яны таксама праходзяць на этап размеркавання мандатаў. Рух воля 220. Рух воля, калі ласка, дэманструю формулу. Рух воля праходзіць у наступнае кола размеркавання галасоў. Наступны спіс – аб'яднаная грамадзянская платформа. 143 галасы. Уводзім. Аб'яднаная грамадзянская платформа пераходзіць на этап размеркавання галасоў. Спіс нумар 6 – наступ. 204. Спіс выбарчы суб'ект наступ таксама пераадолеў парог і пераходзіць на этап размеркавання галасоў. Наступны выбарчы суб'ект – закон і правапарадак. 25 галасоў. Выбарчы суб'ект закон і правапарадак, як мы бачым, дэманструю формулу, не прайшоў 3% парог і не пераходзіць на наступны крок размеркавання галасоў. Наступны спіс нумар 8, выбарчы суб'ект блок беларускіх палітычных зняволеных беларусі дзеяння. 89 галасоў. І беларусы дзеяннем пераадолелі парог. Наступны спіс нумар 9, коаліцыя «Латушкі рух за свабоду». Колькі галасоў? 893 галасы. І удакладню, зараз сакратар унясе формулу, бо яе зараз няма па колькасці кандыдатаў. Одну хвілінку, зараз формула з'явіцца. Каб усё працавала. Оп. І колькасць кандыдатаў у спісе я прашу унесці таксама. Зараз адсутнічае колькасць кандыдатаў у спісе. Мы зараз скажем про столбец F, які бачаць усе, хто сочыць. Так, зараз мы ўжо... Я прашу ўнесці колькасць кандыдатаў у спісе. Нейкая памылка, я бачу. Чуе. Табелькі. Мы бачым уже, што сакратар уносіць інфармацыю, колькасць кандыдатаў у спісе. І зараз запрацуюць усе формулы. Ёсць. Я агучу, каб можна было спраўдзіць. Такім чынам, спіс, выбарчы суб'ект нумар 1, ваш голас, колькасць кандыдатаў у спісе 18. Спіс «Еўрапейскі выбар», колькасць кандыдатаў у спісе 17. Хваціць баяцца, колькасць кандыдатаў у спісе 13. Рух воля, колькасць кандыдатаў у спісе 28. Аб'яднаная грамадзянская платформа, колькасць кандыдатаў у спісе 22. Наступ, колькасць кандыдатаў у спісе 13. Закон і правапарадак, не прайшоў выбарчы парог, колькасць кандыдатаў у спісе 12.
Спіс нумар 8 блок беларускіх палітычных зняволеных беларусы дзеяння, колькасць кандыдатаў у спісе 12. Коаліцыя Латушка рух за свабоду, колькасць кандыдатаў у спісе 37. Ці правільныя гэта лічбы? Так? Добра, тады адпаведна гэтых лічбаў агучваю колькасць размеркаваных мандатаў. Выбарчы суб'ект «Ваш голас» папярэдне атрымаў 4 мандата. Спіс «Еўрапейскі выбар» папярэдне атрымаў 11 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Хватит бояться» папярэдне атрымаў 5 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Рух воля» папярэдне атрымаў 8 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Аб'яднаная грамадзянская платформа» папярэдне атрымалі 22 мандаты. Выбарчы суб'ект «Наступ» папярэдне атрымаў 13 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Закон і правапарадак» не атрымаў ніводнага мандата, не прайшоў выбарчы парог. Выбарчы суб'ект блок беларускіх палітычных зняволеных беларусы дзеяння атрымалі 3 мандаты. Выбарчы суб'ект коаліцыя Латушка і рух за свабоду папярэдне атрымалі 33 мандаты. Такім чынам, мы бачым, што на першым этапе, вось у гэтай табелькі, можна спраўдзіць, я зараз пройдусь па кожным радку, каб вы бачылі, што у кожным радку стаіць формула і колькасць мандатаў пралічана адпаведна гэтай формуле. Прашу гаспадарства звярнуць увагу на гэты слупок. 4 – гэта колькасць неразмеркаваных мандатаў. І наступным нашым крокам будзе размеркаванне гэтых 4 неразмеркаваных мандатаў. Нагадаю, што адпаведна формуле Хера-Німейра гэтае размеркаванне адбываецца па прынцыпу найбольшага парэштка. Вось гэты парэштак, астатак, мы бачым вось у гэтым слупку. Яшчэ раз я наведу на кожны радок, каб было бачна, што гэтыя лічбы аўтаматычна пралічаны праз формулу. Адпаведна гэтаму мы будзем размяркоўваць мандаты. Ну тут, калегі, я думаю, так як мандата 4, ужо ніякіх складаных матэматычных дзеянняў нам тут не выпадае рабіць. Таму размяркоўваем непасрэдна вось па гэтым прынцыпу ад найбольшага парэштка да найменшага па парадку. Такім чынам, найбольшы астатак у спіса нумар 9 коаліцыя Латушка і рух за свабоду. Так, дзякуй, гаспадар сакратар, 0,8097. Так? Такім чынам, першы мандат размяркоўваецца выбарчаму суб'екту коаліцыі Латушка і рух за свабоду, і яны атрымліваюць 1 мандат. Такім чынам, агульная колькасць увожу ўручную становіцца 34 мандаты. Наступны па колькасці гэта спіс нумар 6. Спіс нумар 6 – гэта спіс «Наступ». «Наступ» атрымлівае таксама яшчэ 1 мандат, і такім чынам гэта ўжо складае 8 мандатаў. Наступны спіс, спіс нумар 5 – гэта аб'яднаная грамадзянская платформа. Ёй размяркоўваецца таксама 1 мандат і агульная колькасць 6. І апошні неразмеркаваны мандат – гэта спіс нумар 8 блок беларускіх палітычных зняволеных беларусы дзеяння, атрымліваюць яшчэ 1 мандат. Такім чынам, у іх мандата 4. Астатнія мандаты я проста, дзякуй, пераносяцца сюды. І калі скончыцца перанос, тут 0, давайте 0 яшчэ паставім. Такім чынам мы бачым, што у нас засталося 0 размеркаваных мандатаў.
і мы можам агучыць ужо канчатковыя папярэднія вынікі па колькасці размеркаваных мандатаў. Выбарчы суб'ект нумар 1. Ваш голас атрымлівае 4 мандаты. Выбарчы суб'ект спіс «Еўрапейскі выбар» атрымлівае 11 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Хватит бояться» атрымлівае 5 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Рух воля» атрымлівае 8 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Аб'яднаная грамадзянская платформа» атрымлівае 6 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Наступ» атрымлівае 8 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Законы правапарадак» не прайшоў парог 0 мандатаў. Выбарчы суб'ект «Блок палітычных зняволеных беларусы дзеяння» атрымліваюць 4 мандаты. І выбарчы суб'ект «Коаліцыя Латушка» і «Рух за свабоду» атрымліваюць 34 мандаты. Ці ёсць, калегі, у вас заўвагі, ці удакладненні, ці пытанні адносна працэдуры, якую мы зараз здзейснілі? Не? У вас есть перепроверка проведения выборных питания, Так, дзякуй. Ярослав ажыццяўляе праверку. Калі там нешта будзе не так, ці ўзнікнуць пытанні, мы можам... Так, дзякуй. Ну, тады мы можам што? Мы спынім дэманстрацыю майго экрана? Я думаю, что так. Так, дзякуй. Тады я спыняю дэманстрацыю экрана. Скажыце, калі ласка, ці спынена ў мяне дэманстрацыя экрана? Пацвердзіце. Хвілінка і будзе спынена. Так, дзякуй вялікі. І я думаю, зараз мы можам перадаць слова Паўлу Ліберу, каб ён абвесціў папярэднія лічбы адносна колькасці людзей, якія па тэхнічных прычынах не змаглі прагаласаваць, а таксама апошнія апдэйты адносна устойлівасці платформы, колькасці атак і ўвогуле тэхнічнага стану тых правайдераў, якімі мы карысталіся падчас правядзення гэтых выбараў. Павел, калі ласка. Спасибо. Значит, секундочку. Открываю. Хорошо. Значит, аптайм платформы, то есть время, которое платформа была доступна, в итоге за эти 7 дней составило 95,2%. Соответственно, какое-то время платформа была недоступна, в этом как раз была вина атак, которые на нас были. А 73 человека гарантированно не смогли проголосовать по техническим причинам. То есть это значит, что эти люди попали в тот самый разрыв, когда они получили бюллетень, но не смогли записать свой голос, либо из-за атаки на нас, либо из-за атаки на партнера. Соответственно, это количество людей, которые затронуты техническими ошибками. 73 человека, еще раз. То есть комиссии нужно учитывать это количество. Дальше короткое summary по атакам, которые мы были. Если собрать конкретно DDoS-атаки, то на нас в итоге обрушили чуть больше, чем 24 миллиарда запросов, 68 терабайт трафика. Если брать отдельно наш Google Bucket, в котором сайт был изначально, собственно, почему мы его поменяли на другой сайт, потому что в него пришлось 450 терабайт трафика. Соответственно, он был перегружен, и поэтому нам пришлось менять сайт на другой. Значит, в техническую поддержку по почте обратилось 37 человек. Мы отвечали, собственно, практически всем. 21 из них нам явно отписал обратно, что у них проголосовать получилось. В Telegram-канал обратилось 27 человек. Соответственно, 15 из них явно отписали нам обратно, что у них проголосовать получилось. То есть общая статистика такая, вся эта информация будет передана комиссии, вся информация об атаках детализированно собрана в один документ и тоже будет передана комиссии для того, чтобы учитывать, собственно, те результаты устойчивости платформы и те потери, которые произошли из-за технических ошибок,
как бы, собственно, влияет ли это на момент признания выборов с учетом всех атак, которые на нас были. У меня все. Мы, канешне, тое, што Павел агучыў, яшчэ зафіксуем у выніковым дакуменце, як і ўсе маніпуляцыі і лічбы, якія мы тут правялі і агучылі. Нагадаю, што фінальна вынікова з 9 выбарчых суб'ектаў 8 суб'ектаў прайшлі парог і атрымалі мандаты адпаведна колькасці адданых за іх галасоў. Ну, вось асноўны фінал такі. Таксама яшчэ хочу звярнуць вашу увагу, спадарства, што пакуль выбарчая камісія агучыла папярэднія вынікі галасавання, з улікам тых нюансаў, якія агучыў Павел Лібер адносна колькасці людзей, якія па тэхнічных прычынах не змаглі галасаваць, а таксама магчымых скаргаў, абвяржэнняў, можа быць, апеляцый на вынікі галасавання, якія цягам некалькіх дзён могуць паступаць на адрас камісіі. Камісія потым уже прыме канчатковае рашэнне і абвесціць ужо канчатковыя вынікі. Але папярэднія вынікі пакуль такія. Давай, может быть, зачитаем пункты. То пункт 1.11. Зарегистрированный выборчий субъект может подать у комиссию заяву об отмене выников голосования на выборах у Координаційної ради на протягу 2 дзён пасля іх абвяшчэння. Адпаведна, апошнім днём падачы скаргі будзе чацвер 21 траўня до 26 гадзін па мінскім часе. Калі скаргаў не паступіць, выбарчая камісія абвесіць вынікі 22 траўня 2026 года. Пункт 11.2. Камісія на працягу 3 дзён пасля атрымання такой заявы, калі такая заява будзе скарга, прымае рашэнне наконт задавальнення або незадавальнення патрабаванае аб адмене вынікаў галасавання на выбарах у Координаційную раду. То бок, калі скаргаў не будзе, то 22 траўня 2026 года. Хіба ўсё? Ну, я думаю, так, калі у нас... Бліжэйшым часам апублікуем на платформе 3 сланы і дашлем папярэднія вынікі выбарчым суб'ектам. Так, канешне, афіцыйную рассылку зробім. Прэс-рэліз, я думаю, таксама зробім. Дзякуй, калегі, вялікая за працу. Дзякуй, Павел. І дзякуй калегам-журналістам, якія асвячалі ўвесь гэты працэс. І вялікі дакор і непадзяка сакратарату дзеючаму Координаційнай рады і ўсім людзям, якія былі адказныя за правядзенне гэтых выбараў і не зрабілі таго, што павінны былі зрабіць. Пытанняў хіба што у прамой трансляцыі няма, толькі каментары мы можам пачытаць, як мы выглядаем, як Павел Лібер унёс унёсак свой. Усё, можна скончыць. Всё, тады жыве беларус. Жыве. Дзякуй усім. Живе.